кветкі. Нельга ўявіць наша жыццё без іх. Яны суправаджаюць усе знакавыя падзеі, што адбываюцца з намі, узнімаюць настрой, захапляюць прыгажосцю. Таму і не дзіўна, што менавіта кветкам мясцовыя ўлады прысвяцілі фестываль. Упершыню ў Брэсце ён прайшоў у мінулым годзе ў рамках Дня горада. Сегодня проходит рабочее совещание в преддверии фестиваля цветов «Краски Бреста», который будет проводиться финальная часть 29 числа, 29 июля в рамках проведения Дня города. Но основная цель популяризации, наверное, красоты города Бреста украшает парк, цветы, красота, зелень. Падчас нарады арганізатары размеркавалі тэрыторыю для кампазіцый з кветак для ўсіх удзельнікаў, школ, арганізацый і прадпрыемстваў Маскоўскага і Ленінскага раёнаў горада. Іх, як азначаюць арганізатары фестывалю, сёлета больш за 80. Гэта амаль у 2 разы больш, чым летась. Усе канкурсанты сур'ёзна рыхтуюцца. Некаторыя хоць сёння могуць прадставіць сваю кветкавую кампазіцыю. Композиция уже готова. Она во дворе школы. Мы ее хотим увидеть со стороны, эту композицию, как она будет смотреться. Вот, поэтому все в полной готовности. Мы готовы даже сейчас ее выставить. У нас будет паровозик. Очень интересная такая композиция. Паровозик, несколько вагончиков. Сделано работниками нашей школы. Понятное дело, нашими же руками выращены цветы. Ну, все делается своими руками. Вынікі фестывалю-конкурсу будуць падведзены ў дзень яго правядзення, 29 ліпеня. Гараджане даведаюцца пра імёны самых заўзятых і захопленых кветкаводаў і атрымаюць асалоду ад разнастайнасці і прыгажосці кветак. Кацярына Разанович, Ганна Буйкевіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».